Мы канчаткова не маем народа. Мы маем просто насельніцтва. А народ от нации чем отличается? На митинг пришло аж 2000. Это народ? И что робить? Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні госць, паэт, грамадскі дзеяч, паважаны чалавек Ян Грыб. Добрый дзень, спадар Ян. Добрый день, шановное спадарство. Спадар Ян, вот нам заўсёды кажуць, давайте, вы ж там моладзевае радыё, запрашайце на ідэю моладзь, каб яна сфармулявала сваю ідэю, прыходзіць моладзь і нешта там пык-мык і нічога сказаць не можа. Я думаю, што вот чалавек, які шмат пажыў, шмат бачыў, шмат меў знаёмцаў сярод выбітных беларусаў, постацей, можна сказаць. Я думаю, вот ён-то акурат нам ввогуле і скажа, ўсё это сфармулюе, але перш за ўсё, вот скажыце, а беларусы ввогуле, на ваш погляд, як нацыя сфармавалася? На мой погляд, шановное спадарство, на жаль, на сённяшні дзень, асабліва пры дапамозе, пры апошняй дапамозе 25-гадовай сучаснага рэжыма, мы канчаткова не маем народа. Мы маем просто насельніцтва. І калі гамонка заходзіць пра нацыянальную ідэю, то ў мяне адразу ўзнікаюць такія думкі, такія асацыяцыі. За 250 гадоў каланіяльнага расійскага панавання у нас на нашых землях расейцы, цары расійскія і асабліва потым расійскія бальшавікі сумелі зрабіць так, што на Беларусі з нацыянальнага практычна нічога не засталося. Расійскія ўлады пачалі з таго і працягвалі на працягу 250 гадоў вынішчаць найперш нашу нацыянальную шляхту. А што такое вынішчыць шляхту? Это значит вынішчыць інтэлект народа. Яны шляхту і вышэйшую шляхту адразу разагналі, каго павесілі, каго расстралялі, хто сумеў уцячы. А сярэднюю і больш дробную шляхту яны проста, як можна сказаць, раскулачылі, прывялі да жабрацтва і лішылі усякіх званняў. І маёмасці, і зямлі, і званняў. Такім чынам, інтэлект нацыі беларускай быў вынішчаны канчаткова, а сюды Расія увесь час засылала сваіх чыноўнікаў, сваіх настаўнікаў, сваіх губернатараў, мурав'ёў, ярчайшы прыклад, сваіх папоў. Сюды папы панаехалі, маскоўскія, праваслаўныя. Нашы святары былі інтэлігентнымі, акуратненькімі, вечна цвярозымі, вечна вымытымі, вечна добра, хораша пахлі, да іх дзеткі з задавальненнем ішлі, жанчыны ў іх улюбляліся, а прыехалі расійскія папы, барадатыя, брудныя, вечна п'яныя, дзеці іх палохаліся, але яны прыехалі сюды і пачалі насаджаць, русіфікаваць канчаткова беларускі народ. Ратуючыся ад гвалтоўнага знішчэння нашай веры нацыянальнай в уніяцтва,
многие белорусы записывались у католицизм. Не хотели идти под московское православие, потому что московское православие – это сумесь православия и татарского мусульманства. Это сумесь. Это не чистое православие. Я уж не признаю Константинополь з гэтага пункту гледжання. І украінцы показали нам вельмі добры і яскравы прыклад. Яны выйшлі з-пад маскоўскага уплыва, з-пад уплыва патрыархата маскоўскага. Дык вось, на Беларусі Расія вынішчыла ўсё, яшчэ Мурав'ёў сказаў, стаўленік Кацін, што не дарабіў тут расейскі штык, то даробіць расейская школа. І вось так паспяхова яны ў 739 годзе забаранілі мову, забаранілі назву, забаранілі адукацыю на нашай мове. І наша інтэлігенцыя, колькі яе там засталося, я маю на ўвазе такіх выбітных асобаў, як Адам Міцкевіч, вымушаны былі пісаць на польскай мове. Поэтому поляки говорят: Мицкевич – это наш. Поляки не лепшие за расейцев. Правда, мы с поляками николи не воевали, а расейцы, российская, это татарская, это ж Золотая Орда. Расейцы засталіся полностью з ментальнасцю Золотой Орды. І до гэтай пары паглядзіце на Пуціна сённяшняга. І адразу зразумела, што больш гаварыць няма аб чым. Так вот, расейцы гвалтоўна адмянілі нашу веру в унію, і пагэтаму, ратуючыся ад маскоўскага праваслаўя, нашы людзі пачалі інтэнсіўна запісвацца ў каталіцызм. І такім чынам на Беларусі паявілася больш мільёна каталікоў, чаго ў нас ніколі не было. Вось такім чынам, пагэтаму, улічваючы ўсё гэта, а як прыйшлі бальшавікі, то яны гэтую палітыку пачалі праводзіць намнога больш інтэнсіўна, чым усе расійскія цары. Апошнія 25 гадоў, на жаль, беларусам настолькі не шанцуе, што ў нас усталяваўся рэжым, які, невядома каму служыць. Правільна Пазняк сказаў, што гэта акупацыйны рэжым. Гэты рэжым вынішчае канчаткова ўсё нацыянальнае. Найперш адукацыю. Дзеткі падрастаюць і не чуюць беларускага слова. І яны не ўяўляюць сябе беларусам. Пагэтаму мы на сённяшні дзень дажыліся да таго, што ў нас няма народа беларускага. Ёсць проста насельніцтва. І наша нацыянальная ідэя на сённяшні дзень павінна заключацца ў наступным. Першае. Адрадзіць наш народ. Стварыць з насельніцтва беларускага народ. Дзеля гэтага нам неабходна вярнуць мову родную, найперш у школы, у дзіцячыя садкі, у вышэйшую адукацыю і гэтак далей. Это самае першае. Другое, што трэба зрабіць, адмяніць маскоўскае праваслаўе і заадно і польскі каталіцызм. Таму што праваслаўе маскоўскае цягне ўвесь час нас пад Масковію, а польскі каталіцызм цягне ўвесь час пад Польшчу. Яны ж мараць да гэтай пары вернуць сабе крэсы ўсходнія. Прыязджалі палякі да мяне ў госці, вядомыя палякі, такія з вышэйшых
так сказать, сословие их. Это мэр города Гданьска со своим наместником. Я з імі сядзеў і размаўляў, нават за чаркай сядзелі. І размаўляў, кажу, хлопцы, мы, кажу, вельмі добра ведаем палякаў. Як бы вы ласкава з намі не размаўлялі, што б вы не гаварылі, але вы марыце вярнуць крэсы ўсходні. Яны, не, пан, не, у нас уже ў Польшчы зусім другая думка. А ментальнасць засталася тая ж. Такім чынам нам ад каталіцызма таксама трэба пазбаўляцца і вернуць нашу нацыянальную, сапраўдную беларускую веру в унію, где молятся за беларускі народ, за беларускую землю, за беларускі дом, за беларускіх деток, на беларускай нашей родной мове. Вот это самое важное. Таким чынам, мы вельмі хутка з нашага насельніцтва утворым беларускі народ, а потым з народа мы зробім беларускую нацыю. Вось у чым павінна заключацца наша нацыянальная ідэя на сённяшні дзень. А народ от нации чем отличается? Народ ад нацыі... Или, нация от народа. Вот нация от народа различается тем, что народ, и он, конечно, за свою землю, за своих деток, за свою родиму, за свой дом, а нация – это за свою национальность. Вот я уже националист. З мяне усе гэтыя лукашыскія парадкі з патрыёта зрабілі нарэшце нацыяналіста. Асабліва, як мяне сталі судзіць за ўсе мітынгі, за ўсе нашы дэманстрацыі, за ўсё, і біць дубінкамі, вот тады я і пераўтварыўся з патрыёта ў нацыяналіста. І я нацыяналіст. Я на сённяшні дзень, не глядзячы, што мне 84 год, а я гатоў абараняць сваю радзіму любымі сродкамі. Яшчэ раз паўтараю, любымі. Я вельмі добра, я ўсё жыццё паляўнічы. Я да гэтай пары вельмі добра страляю. Спадар Ян, тым не менш, вот вы сказали, что на дадзены момант у нас тут нават не народ, не кажем уже про нацию, а насельніцтва. И в той же час вы кажете, нам, наша национальная идея, нам, национальная... А кому нам? Вот кто повинен гэта ўсё рабіць? Я думаю, что насельніцтву гэтая нацыянальная ідэя не патрэбная. А кому нам? Вот кто это? Мы з вами, улады, нейкія іншыя, хто? Спадар Змітрок, я з вами згоден на 120%, як кажуць, адсоткаў. Справа ў тым, што наша інтэлігенцыя, не паспеўшы адрадзіцца, пачынаючы, вот, допустим, з Дуніна Марцинкевича там и так далее, не паспеўшы адрадзіцца, была вынішчана бальшавікамі. Усе ляжаць у курапатах. Вся наша інтэлігенцыя. 29 кастрычніка – это свята у двукоссі наша. Як канчаткова знішчылі нашу інтэлігенцыю. Цяпер на сённяшні дзень наша інтэлігенцыя таксама вельмі слабая. Вот возьмите, я належу до Союза письменников белорусских, так вот половина наших письменников пошли у Хевру Чаргінца. Чаго яны туды пошли? Яны пошли туды за подачкой панской. А другие 500 письменников вроде бы вольные засталися. И у незалежным союзе письменницким, где и я записаны, вроде бы незалежные и вроде бы патриоты. А як мы собрались на оборону незалежности и свободы радзіме, як 7 і 8, а потым 20 і 21 узнікла самая сапраўдная пагроза нашай незалежнасці.
Я маю на ўвазе расійскія захады, як ціснулі на Лукашенку, каб падпісаў усе дарожныя карты. Так што вы думаеце, у 2-мільённым горадзе на мітынг прыйшло аж 2000. Это народ? Это не народ, и гэта не інтэлігенцыя. Таму што з інтэлігенцыі могу вот так по пальцах, 2 рук перелічыць, хто на мітынг прыйшоў. Владимир Орлов, поэт Владимир Некляев, мастак Олесь Марочкин, інтэлігент і грамадскі дзеяч Пётр Садоўскі, і больш назваць няма каго. Вот і вся інтэлігенцыя. А інтэлігенцыя гэта ж інтэлект нацыі. Да інтэлігенцыі павінны быць вельмі высокія патрабаванні. Менавіта інтэлігенцыя павінна ўзяцца за вось гэтае вырашэнне гэтага пытання, якое, спадар Змітрок, вы ставіце. Можно сказать, что для того, чтобы интеллигенция появилась в Беларуси, вот как вы говорите, настоящая, сильная, потужная, то для этого надо, допустим, вот много хороших университетов, чтобы здесь появилось. Вот, допустим, чтобы вот Оксфорд приехал и сделал здесь свой филиал. Или там Кембридж приехал и сделал свой филиал. Як вам сказаць? Безумоўна, вы маеце рацыю. Але гэта такі зацяжны доўгатэрміновы працэс. А я маю на ўвазе зараз сучасную інтэлігенцыю. Давайте возьмем за прыклад чэхаў. Як яны аднавілі сваю мову, сваю культуру. Яны ж былі анямечаны канчаткова. А там знайшлося некалькі, немнога, але некалькі вельмі нацыянальна свядомых інтэлігентаў. Яны ўзяліся за гэтую справу, кінулі кліч да народа, а ў Чэхіі, на жаль, у адрозненне ад нас быў народ. Там не насельніцтва, а там народ. І яны вельмі хутка вырашылі гэтую праблему. І адразу ўсё стало на сваім месцы. Яны сталі гаспадарамі на сваёй зямлі. Ну, вот бачыце, мы сутыкаемся з чым. У Чэхіі, вот вы прывялі прыклад, знайшлося пару інтэлігентаў, добрых, моцных, і там быў народ. Народ пачуў інтэлігентаў. У нас хай на пальцах адной рукі вашай, але можна пералічыць тых добрых інтэлігентаў, свядомых, нацыянальна арыентаваных, якія маглі б звярнуцца вот з агучанай вамі нацыянальнай ідэяй. Але да каго? Да насельніцтва. А насельніцтва пачуе. І мы атрымліваецца такое замкненае кола, што, здаецца, і ёсць там некалькі чалавек, якія маглі б гэтую ідэю кінуць у масы, як кажуць, але масы не чуюць. І што рабіць? Спадар Змітрок, на мой погляд, гэтай інтэлігенцыі нашай неабходна просто самой змагацца. І тады знойдецца ўсё-таки у насельніцтва, по крайней мере, 7, 10, 13% тых людзей, якія зробяць гісторыю свайго народа, сваёй краіны. Таму што ёсць жа філасофская такая, філасофская такая пастулат такі, што гісторыю народа робіць ад 7 до 13% гэтага народа. То есть свядомых знойдецца ў нас 13 неабходных процентаў знойдецца. І яны зробяць тое, што трэба. Ведаеце, вот быў у нас у эфіры цяпер ужо ганаровы старшыня таварыства беларускай мовы спадар Олег Трусаў. І ён сказаў так, што калі заўтра па-беларуску загаворыць кіраўнік краіны, Лукашенко, да прыкладу, ці хто прыйдзе пасля Лукашэнкі, то праз тыдзень, максімум праз месяц загавораць усе міністры і намеснікі міністраў, праз 2 месяцы загавораць усе астатнія чыноўнікі,
а праз год, праз два загавораць і беларусы ўсе астатнія, таму што беларусы такі народ, які заўсёды глядзіць на начальніка. Як начальнік, так і я. Такі вот шлях, мне падаецца, значна хутчэйшы, чым вот у сённяшніх умовах нашай інтэлігенцыі. Някляеў вон колькі той же самы, і змагар з аднаго боку, і ў палітыку нават пайшоў, каб гэтыя каштоўнасці неяк прасоўваць. Нічога не атрымалася. Я згоден з вами, безумоўна, але гэта, калі можна назваць так, нацыянальнай рэвалюцыяй зверху. І гэта было б вельмі добра, калі гэтая рэвалюцыя пайшла зверху, то это было бы намнога хутчэй і намнога лягчэй. На самай справе, загавары сёння Лукашенко на беларускай мове, дак усе чыноўнікі гэтыя, якія сядзяць, выбачайце, мягкімі азадкамі ў мягкіх крэслах, яны самыя першыя крычалі б, што мы за мову, я змагар за мову, і гэтак далей, і перайшлі б на беларускую мову. Перайсці на беларускую мову, асабліва беларусам па нацыянальнасці, вельмі лёгка, таму што ў нас працуе генная памяць. І наша артыкуляцыя, і наша все, яна здольная да беларускай мовы. Расейцы, якія у нас, якіх, даволі у нас, яны таксама літаральна за месяц навучыліся б, калі не гаварыць, то вельмі добра разумець беларускую мову, таму што гэта не кітайская мова. Расійская і беларуская мова, яны, як бы там ні было, яны вельмі блізкія. Расійская, беларуская, украінская, польская там і гэтак далей, яны вельмі блізкія. Пагэтаму ў гэтых адносінах не было б абсалютна ніякай цяжкасці. І калі б гэта здарылася, хай Бог пачуе, спадар Змітрок, вас. І гэтая рэвалюцыя, моўная, культурная і гэтак далей, пойдзе зверху, то гэта было б намнога хутчэй і намнога лягчэй, чым тая ідэя, про якую мы перад гэтым гаварылі. Вот я хотел привести пример. Есть такая страна Туркмения. Там, можно знать, в Центральной Азии, Туркмения, там все говорят на туркменском языке, на своем. Вот. Но вот этой разницы между народом и насельництвом там вроде бы нет. Здесь насельництво говорит на русском, там насельництво говорит на туркменском. А вот качественного разницы в том смысле, что они не хотят голосовать, они не объединяются, они не помнят о прошлом и так далее, вообще никакой нет. То есть как бы мова у них есть, и мова у них сверху, потому что сам Гурбангулы Меликулиевич Бердымухамедов говорит на туркменском и всех заставляет. Но, в общем, они как были таким вот недемократическим, не очень цивилизованным народом, так и остались. Справа ў тым, што нацыянальная там культура ёсць. Ёсць. Мова ёсць. Ёсць. Ну, народ вроде бы ёсць. Але мала нацыянальна свядомай. З народам трэба працаваць у гэтых адносінах. І тады, як сказаў спадар Змітрок, цераз год, максімум цераз два, утворыцца нацыянальнасць. А вот як утворыцца нацыянальнасць, вот тады уже гэты народ не звернеш з яго шляху нікуды. Вы прыгадалі генную памяць і прыгадалі ноч расстраляных паэтаў. Памятаеце, калі на пачатку там 20-х гадоў нібыта дазволілі там адраджэнню беларускай культуры, беларусы пачалі адраджаць сваю культуру, з'явілася цэлая нізка выдатных паэтаў, пісьменнікаў, грамадскіх дзеячоў беларускамоўных, якія толькі і рабілі, што ездзілі па ўсёй Беларусі і спрабавалі беларусізаваць гэты народ ці насельніцтва, ўжо неважна. А потым здарылася ноч расстраляных паэтаў. І от генная памяць гэта, яна добра жыве ў беларусах. Доўга мы да гэтага часу памятаем усе войны, партызанская нацыя і гэтак далей. Ці не здарыцца такое, што зараз пойдзе ізноўку там хваля такая, сапраўдная хваля адраджэння, але генная памяць-то сядзіць і там нешта так шэпча. А памятаеш ноч расстраляных паэтаў? Будзе, глядзі, яшчэ адна такая. Спадар Змітрок, маеце рацыю, безумоўна. Наша гамонка
наша гамонка прымае такі характар, што мы заглыбляемся надта глыбока ў гэтыя пытанні. Чаму на пачатку 20-х Не, я тут вяду да таго ўсё, што ці захоча вот народ з такой геннай памяццю, разумеючы, што можа ўсё паўтарыцца, ці захоча прыняць такую нацыянальную ідэю, ці захоча ён ператварыцца ў нацыю, баючыся, што потым іх паставяць усіх да сценкі. Так, згоден з вами. Мы толькі што перад гэтым мы гаварылі з вами аб тым, што была знішчана шляхта, а з ёю уся інтэлектуальная праслойка нацыі. Так вось, засталіся пасля гэтага хто? Сяляне, ціхія беларусы, у якіх ментальнасць такая: хлопцы, абы ціха, не трэба, не чапайце мяне, моя хата з краю, я нічога не знаю, і абы ціха І абы не было вайны. Так, абы не было вайны. І вось гэтае пачуццё у нашага насельніцтва сядзіць вельмі і вельмі глыбока. Яшчэ раз вернемся да таго, што на насельніцтва спадзявацца моцна не даводзіцца, а вось на інтэлігенцыю трэба спадзявацца, трэба яе абуджаць, трэба ад яе патрабаваць смеласці, рашучасці і работы, вялікай, цяжкай работы з народам. Справа ў тым, што той момант, пра які вы сказалі, што паставілі да сценкі, хто паставіў? Расійскія акупанты. А мы цяпер, слава Богу, дзяржава незалежная. І за што мы змагаемся? За свабоду, за незалежнасць, за сваю дзяржаву. Так вось, з боку дзяржавы павінна быць самае, што ні на есть найвялікшая дапамога у гэтых адносінах, і не толькі дапамога, а работа. Вось аб чым мы з вами гаварылі, што гэта нацыянальная рэвалюцыя зверху. Вот вы былі знаёмыя, сябравалі з такімі выбітнымі асобамі, як Барадулін, Гілевіч, Быкаў і гэтак далей. Усё ж такі такія людзі, такія, можна сказаць, глыбы, інтэлігенты, у іх чаму не атрымалася зрабіць з беларускага насельніцтва народ хаця б, калі не нацыю? Я з вами згоден, што гэтыя людзі, я да гэтай пары ў мяне сэрца баліць па гэтых магутных волатах нашай нацыі, па гэтых магутных волатах, а цяпер, няма каго назваць. Справа ў тым, што я вельмі блізка з імі быў знаёмы, з тым жа Геннадзем Бураўкіным. І што магу сказаць? Гэта былі на самай справе волаты. Яны змагаліся за нацыю, за мову, за культуру, таму што ўся культура нацыянальная, а ў тым ліку і ўтварэнне народа і нацыі, пачынаецца з мовы найперш. Найперш пачынаецца з мовы. Вазьміце Гілевіча. Колькі ён змагаўся за мову. Але склаліся умовы такім чынам, проста беларускаму народу страшна не шанцуе ў яго гістарычных вехах, у яго гістарычным руху. Склаліся такія гістарычныя умовы, што Беларусі зноў не пашанцавала, і прыйшоў на Беларусь, правільна Зенон сказаў, акупацыйны рэжым, які знішчыў усё і ўсіх, і ў тым ліку таго ж Гілевіча, і ў тым ліку Васіля Быкава, якога загналі, загадзя загналі ў магілу. Як жа ж ён вымушаны быў у свае гады, са слабым здароўем, вымушаны быў з'ехаць у эміграцыю.
Ему тут не давали житья, не давали, ночью телефоновали и по телефоне всякие гадости говорили, ему там и погрожали, и все на свете. Я вельми добра ведаю гэтую ситуацию. Вось чаму не ўдалося нашим гэтым волатам практычна нічога зрабіць, хаця яны вельмі моцна змагаліся. Гістарычна злажылася так, што на Беларусі здарылася такое, што мы маем і на сённяшні дзень. За тое, што мы выйшлі, вот адзінкі тыя, якіх я называў, вышли, набраліся смеласці і выйшлі на плошчу і заявілі, што мы за волю, за незалежнасць, мы за сваю дзяржаву, за сваю зямлю, за свой дом, за сваіх дзяцей, гэты рэжым потым нас усіх стаў за гэта судзіць. То есть у нас судоў незалежных абсалютна няма. Вырашае ўсё практычна адзін чалавек і кучка ідыётаў, якія яго акружаюць. Мяне судзілі і прысудзілі вялікую прэмію лукашыскую, аж $800. Я атрымоўваю пенсію назваць нельга, это жабрацкая падачка. 200 з копейкамі там доляраў, калі перавесці на доляры. І я з гэтых $200 павінен, напісана ў выраку суда, на працягу месяца заплаціць $800 штрафу за тое, што я асмеліўся пайсці на плошчу і заявіць, што я за незалежнасць і за свабоду сваёй радзімы. Што я за сваю зямлю, за сваіх дзяцей, за магілы сваіх продкаў, сваіх бацькоў і гэтак далей, за свой дом, у сваім доме, кіруючыся Канстытуцыяй, у якой запісана, што не толькі чалавеку дазваляецца абараняць сваю радзіму, а запісана, што ён абавязаны абараняць сваю радзіму любымі сродкамі, нават да ўзброеных. Яны за гэта нас судзяць. Вось маем на сённяшні дзень такі рэжым. Можа быць, нацыянальнай ідэі сённяшняга, а то і заўтрашняга дня, найперш чым перайсці да вашай, павінна стаць ідэя там стварэння дэмакратычных інстытутаў у краіне, правядзення свабодных выбараў, незалежных судоў стварэння. Вот ўсё вот гэта найперш. Згоден з вами, гаспадар Змітрок, справа ў тым, што адно другога не выключае, а наадварот. Адно з другім вельмі цесна павінна быць увязана. Павінны ва ўсіх напрамках павінна пайсці перараджэнне. Найперш, колькі змагаюцца нашы перадавыя людзі за адкрыццё нацыянальнага універсітэта. А сучасны рэжым кажа, не трэба нам ніякага нацыянальнага універсітэта, у нас хто как хотит, тот так и говорит. Вот так, вот такая іх пазіцыя. І тое, аб чым вы гаворыце, магчыма, будзе толькі тады і толькі тады, калі зменіцца гэты рэжым і да ўлады прыйдуць нармальныя, разумныя, дэмакратычныя, нацыянальна свядомыя людзі. А вот, предположим, режим сменился, и в Беларуси появился нормальный парламент, вот прям настоящий парламент. А вот с вашей точки зрения, на каком языке там должны говорить люди? Только на белорусском, или на белорусском или русском, или на белорусском, украинском, татарском, каком угодно? З вами згоден. Справа ў тым, што на мой погляд, асабліва на першым часе, скажем, там год-два, толькі на беларускай мове, пакуль яна не запануе канчаткова на Беларусі і пакуль яна канчаткова не зойме вельмі моцныя нацыянальныя пазіцыі. А апошнія ўсе мовы
украінская, там літувійская, там еврейская, ну, усіх народаў, якія у нас ёсць, польская там і гэтак далей. Потым іх можна будзе увесці, як на сённяшні дзень ёсць, на шэрагу беларускай мовы дзяржаўнай аб'явіць дзяржаўнымі мовамі польскую, габрэйскую, літувійскую, расейскую, украінскую. Толькі менавіта пасля таго, як беларуская мова зойме пануючую канчатковую позицию. А как это станет ясно? Вот когда вот вы выйдете на улицу, оглянетесь и скажете, все. Можно ўсе астатнія ўводзіць. А ясно стане тады, калі вот ёсць такі хлопец у нас Глеб Лободенко. Хороший человек, змагаецца за мову і так далей, і ходзіць па мінскіх вуліцах і апытвае у людзей. Скажите, калі ласка, як по-беларуску сказаць, допустим, здравствуйте? А яны не ведаюць. Вот калі не будзе такіх пытанняў, калі адпадзе патрэба ў гэтым, у такіх пытаннях, вот тады і будзе тое, аб чым мы говорим. То есть ситуация такая. Лободенко целый день ходил по Минску, спрашивал, как будет «здравствуйте» по-белорусски, и не нашел ни одного человека, который бы ему не сказал, как это будет по-белорусски. Вот в этот день, на следующий день, можно уже и польскую, и русскую, и еврейскую вводить. Ну, нашлось пару человек, конечно. То есть два можно. То есть, хорошо. Спадар Ян, ну, ці ўсё ж такі, калі вот мы зараз прымаем гэтую агучаную вами нацыянальную ідэю, нас слухае моладзь і кажа, не, ну, матчына мова, гэта, канешне, добра, і гісторыю беларускую ведаць добра, і там традыцыі гэта добра, але гэта ўсё мінуўшчына, а мы ж у будучыню глядзім. Тут у нас IT-тэхналогіі, глобалізацыя, ангельская мова паўсюль там для ўсіх зносінаў, нам там айцішнікам па ангельскай мове ў любы куток света. Нам тут трэба шкляныя хмарачосы, лётаючыя аўтамабілі і ўвогуле Беларусь касмічная краіна. Ну, якая нам, што нам тут вот такая? Нам что-то надо больш такое IT-ідэю нейкую. Спадар Змітрок, на гэтую рэпліку вашу я адкажу наступным чынам. Вельмі лёгка народ разбэсціць. Вот разбэсціць народ вельмі лёгка. Спаіць, пазбавіць любых абавязкаў некіх чалавечых, любых правілаў, любых паводзін прыстойных, што і зрабілі бальшавікі з заходняй Беларусі, як прыйшлі ў 39-м годзе. До 39-го года ў заходняй Беларусі нават я помню, быў зусім малым, але помню, якая была культура. Ідзе па вуліцы чалавек, ідзе яму насустрач жанчына, ён здыме шапку і прывітаецца. Прыйшлі бальшавікі. Яны не толькі прывітацца з жанчынай, а наадварот, матам, пераматам і гэтак далей. Моя цётка 2 дні адыходзіла ад таго, як пагаварыла з камісарам. Несла малако ў збаночку дзецям. Камісар сустрэўся, забраў збанок, пазваў прыяцеля, выпілі малако. Яна кажа, хлопцы, аддайце ж хоць збаночак. І ён, ах, такая-сякая, там 9-этажным расійскім матам, так яна 2 дні не магла апомніцца пасля гэтага. Яна ніколі не чула, ніколі не дапускала, што наогул у чалавечай мове можа быць такое. А у магазинах, у крамах, дзе гандлявалі ўсё жыды, жыды разбегліся адразу, як бальшавікі прыйшлі, то бальшавікі ўтварылі свае там кооп, як яны там называлі, то там нічога не было абсалютна, ніякіх ні прадуктаў, ні гваздзей, нічога, а зато гарэлкі мора.
і таннай. І народ пацягнуўся ў гэтыя крамы за гэтай грэлкай. То есть разбэсціць народ вельмі лёгка. А вось дзеля таго, каб народ стаў свядомым, айцішнікі не забываліся, што яны беларусы, што ёсць нацыянальнасць свая і гэтак далей, гэта вялікая праца, сур'ёзная праца дзяржавы. А што такое дзяржава? Гэта, калі трэба, прымус. З народам трэба працаваць двумя метадамі. Ёсць, кажуць, бізун і пернік. Вось гэта і павінна быць абавязкова. І асабліва з моладдзю. І з моладдзю тое ж самае. Чаму у Францыі, якой не пагражае ніякая небяспека для мовы, для нацыянальнай культуры і гэтак далей, ёсць цэлых 2 інстытута па абароне чысціні французскай мовы. Это ж не дарэмна утварыла дзяржава такое. Таму што падмурак нацыянальнай культуры гэта найперш мова, нацыянальная мова. Вось і все, увесь адказ на ваше пытанне. Дзякуй вялікі. Такім чынам нацыянальная ідэя ад Яна Грыба, мова і беларуская царква. І тады з насельніцтва утворыцца народ, а потым і нацыя. Правильно я кажу? Абсолютно верно. Дзякуй вялікі на развітанне, дзякуй за размову і такі падаруначак ад Еўрарадыё і нашага партнёра крамы Сымбаль-Бай. Такі вось кубак з такім вось лагатыпам, лозунгам, заклікам. Добра, такі нацыянальны кубачак, вельмі добра. Запрашаю усіх нашых слухачоў шаноўных з гэтага кубачка выпіць піва. Дзякуй вялікі. Разбэсціце, асабліва моладзь. Ян Грыб, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Ідея X на Єврорадіо.